Наступны перадагляд быў ухвалены суправаджаць гэты фільм амерыканскай асацыяцыяй фільмаў. Рэйтынг фільму агульная публіка для ўсіх узростаў. www.filmrating. Warner Bros. Pictures. Кампанія Time Warner. Урыўкі фільмаў, трэйлеры. Пастукайце абцасамі. Далічыце да 3. І распачніце падарожжа. Упершыню за весь час чараўнік краіны Оз святкуе 75-годдзе у IMAX 3D. Достанется табе и твоему маленькому собачку. Найвялікшы сямейны фільм вяртаецца на вялікія экраны на тыдзень у фармаце IMAX 3D. Але моя імпрэзачка толькі пачынаецца. Прынясіце дзяўчо і яе сабаку. Ляціце, ляціце, ляціце. У гэтым верасні. Раскрыйте свою смелость. Слухайте свое сэрца. І знайдзіце шлях дадому. Чараўніку краіны Оз 75 год. Выходзіць 20 верасня спецыяльна ў кінатэатрах IMAX. Абмежаваная тыднем падзея спецыяльна ў IMAX.